Добрай раніцы. Прэсавы цэнтр кампаніі права выбару працягвае сваю працу. З вами я, Александр Бураков, і сёння у нас в госцях Алексей Сигаев, нацыянальны каардынатар кампаніі права выбару. Да нас далучыцца яшчэ Зміцер Салошкін. А пачынаем мы традыцыйна з лічбаў. У нас прэс-спікер кампаніі назірання права выбару 2019 Алексей Янукевич. Ваш каментар па другім дні галасавання, якія лічбы і якія высновы мы можам зрабіць? Што тычыцца лічбаў, яны вельмі красамоўныя ўжо на гэты момант. Спадарня Ярмошына абвясціла па выніках 2 дзён галасавання яўку датэрміновую 11,51%. Назіральнікі нашыя па тых акругах, дзе вядзецца назіранне, даюць лічбы ад 3,2 да 8,1%. А калі взяць па рэгіёнах, то 3,2 гэта якая вобласць і 8% гэта якая? 3,2 гэта Гарадзеншчына, Гародня, 8,1 гэта горад Менск. Нават з улікам таго, што па тых акругах і тых участках, дзе знаходзяцца нашыя назіральнікі і камісіі, не наважваюцца занадта завышаць яўку ў параўнанні з агульнымі лічбамі па краіне, усё роўна гэтая разбежка вельмі відавочная, і гэта ўжо на сённяшні момант сведчыць, што ідзе накрутка, прычым накрутка ідзе рэкорднымі тэмпамі. Такіх вялікіх лічбаў па датэрміновым галасаванні на папярэдніх выбарах не было. Назіральнікі кампаніі права выбара на гэты момант зарэгістравалі ўжо 159 парушэнняў выбарчага заканадаўства. Асноўнымі з'яўляюцца неналежнае захаванне скрыні для датэрміновага галасавання, 68 такіх выпадкаў, а таксама неадпаведнасць колькасці прагаласаваўшых у пратаколе камісіі дадзеным назіральнікаў, якія знаходзяцца ўвесь час на участках, 36 такіх выпадкаў. І па выніках зафіксаваных парушэнняў ўжо пададзена 56 скаргаў назіральнікамі кампаніі права выбара на парушэнні выбарчага заканадаўства. То бок мы бачым, толькі 2 дні прайшло, асноўнае галасаванне яшчэ наперадзе, але ўжо колькасць парушэнняў ідзе на сотні, і мы бачым ужо цяпер вялікую вельмі разбежку дадзеных назіральнікаў і дадзеных камісіяў. Алексей, і да вас, Алексей, таксама гэта пытанне. Скажыце, калі ласка, медэксперт Паўлюк Быкоўскі зрабіў адмыслову такую табліцу, выставіў яе ў Фэйсбуку. Яна кажа пра тое, што яўка на гэтых выбарах нават датэрмінова за 2 дні, нават вышэйшая за тую, якая была ў 2016 годзе. Пра што гэта можа сведчыць? Безумоўна, гэта сведчыць пра тое, што ўлады імкнуцца вырашыць задачы, якія яны сабе ставяць па накрутцы яўкі і, верагодна, па забеспячэнню канчатковага выніку як мага раней, каб на дзень галасавання ўжо фактычна мець і яўку. Я думаю, што яны ставяць сабе задачу ўжо казаць, каб выбары адбыліся ледзьве не падчас датэрміновага галасавання, што, безумоўна, будзе з'яўляцца такім нонсенсам, абсурдам, але, на жаль, выбары ў Беларусі, так як яны робяцца, гэта суцэльны абсурд. Таму, я думаю, такія прагнозы можна зрабіць. Алексей, дзякую вялікі. Мы тады вас адпускаем, чакаем тут Змітра Салошкіна. Цяпер, Алексей Сигаев, як вы пракаментуеце вось гэтую яўку? І навошта ўладам, ну, скажем так, форсировать вось весь гэты працэс? Ну, ведаеце, у меня есть одна такая думка, что, может быть, натуральна ў дзень выбараў людзі не пойдуць на выбарчыя участкі. І улады жадаюць зараз паказаць, што окей, у дзень выбараў не пайшлі, бо гэта быў адзін выходны, і вось паказаць, што людзі прыбеглі менавіта на датэрміновае галасаванне. Ну, зноўку, гэта маё меркаванне, і на яго нельга вось спасылацца як на нейкую такую дакладную крыніцу. Тое, што мы бачым на участках зараз, яно нельга патлумачыць нейкай логікай тое, што адбываецца. Зміцер, як вы гэта пракаментуеце? Нагадаю, у нас у гасцях яшчэ Зміцер Салошкін, таксама нацыянальны каардынатар і прадстаўнік партыі Беларускага народнага фронту. Так. Ну, на маю думку, ідзе кампанія адпрацаваным ужо чынам. Могуць розніцца проста ў залежнасці ад старшыняў камісіі, хтосьці больш там шчыруе, хоча паказаць, які ён адданы, хтосьці
такі трохі баязлівы і гэта будзе рабіць все в апошні момант, але ў прынцыпе все ідзе адпрацаванымі механізмамі. Прыпісваецца яўка, выганяюцца назіральнікі, і тут я не думаю, што нейкі пішецца адмысловы сцэнар на кожныя выбары. Яны ведаюць жорстка сваю працу, нагнаць выбары і пасля агучыць тыя дадзеныя, якія ім спушчаны. Ну, давайте зараз кранемся скандальных кейсаў. Першы гэта будзе відэаролік з выбарчага участку нумар 37 у Брэсце. Назіральнік нашай кампаніі права выбару Юрый Вышчанчук, дарэчы, ад БСДП, наколькі я ведаю, так? Зафіксаваў на відэо, як маладая прыгожая дзяўчына спрабуе закінуць цэлы пачак бюлетэняў у скрыню для галасавання. Гэты участак знаходзіцца ў Брэсцкай усходняй акрузе, па якой балатуецца цяперашні дэпутат Палаты прадстаўнікоў Анатоль Дашко і намесніца старшыні БСДП грамада Ганна Канюс. Давайте паглядзім. Я продиктую 13.11.2019 года. Простите, сколько у вас бюллетеней в руке? Покажите. Да, и Покажите, покажите. Покажите бюллетени в руке. Кто вам дал столько бюллетеней? Откуда вы их взяли? Вас очень будет просто найти. Пожалуйста, выйдите. Вас очень будет просто найти. Вы оставили свои данные сегодня. Я снял вас на видео. В прокуратуре вами заинтересуются. Як мы пракаментуем гэты ролик? Журналісты Еўрарадыё аператыўна вылічылі, што з высокай доляй верагоднасці на відэа мы бачылі Анастасію Кулічкову. Гэта дзяўчына працуе педагогам-псіхолагам у дзіцячым садку, які месціцца за 50 метраў ад выбарчага участка, дзе адбылося парушэнне. Па нейкім супадзенні, альбо не супадзенні, старшыня участковай выбарчай камісіі Тацяна Алексеевна Мосіна, гэта дырэктарка гэтага дзіцячага садка. Анастасія Кулічкова сёлета скончыла 4-й курс сацыяльна-педагагічнага факультэта Брэсцкага дзяржуніверсітэта. І вось як вы пракаментуеце гэты выпадак і ці нагода гэта для крымінальнай справы? Ну, Алексей, с вас пачнем, таму што вы прадстаўляеце сацыял-дэмакратычную партыю грамада, і гэта было на акрузе, дзе балатуецца намеснік старшыні партыі. Давайте не буду моцна каментаваць, таму што ўсё ж такі раскрываць козыры нашага кандыдата, які зараз рыхтуе скаргу, мы не будзем. Вось, адзінае, што я з раніцы вельмі дзіўны прачытаў каментар журналістаў, і я лічу, што гэты кейс павінны збольшага ўсё ж такі вырашыць журналісты, бо я не спадзяюсь на тое, што нашы ўлады, не тое, што ўлады, а праваахоўныя органы нешта адрэагуюць на гэтае парушэнне. Вось, а журналісты могуць зрабіць нешта больш цікавае і знайсці. Гэтая дзяўчына сёння з раніцы сказала, што ў яе быў адзін бюлетэнь, яна яго склала ў 3 разы. Але пачак мы бачым вось амаль у сантыметр, нават больш за сантыметр, і ну я не ведаю, гэта нават ліст картона будзе меншы. Ведаеце, што адзінае, што нашы назіральнікі, вось гэты назіральнік, ён перадухіліў парушэнне выбарчага заканадаўства. На жаль, камісія гэтага не робіць, то бок яны дазваляюць і наадварот удзельнічаюць у гэтых фальсіфікацыях. Скажыце, а вось дзеянне гэтай дзяўчыны, яна у прынцыпе просто ціхенька так пашла і сышла. А што рабіць вось у такіх выпадках? Выклікаць міліцыю, затрымліваць яе? Ці маюць права затрымліваць у такім выпадку грамадзяніна, там, прыкладам, назіральнікі? Ну, што рабіць? Таму што фактычна гэта ж крымінальны артыкул. Фактычна назіральнік бачыць тое, што перад ім злачынца зладзіў злачынства. Да? І як грамадзянін мусіць рэагаваць? Ведаеце, я ў мінулым годзе сам быў у такой сітуацыі, калі злавіў карусель і не ведаў, што рэагаваць. І ў мяне адказу няма да гэтага часу, бо, натуральна, калі ты назіральнік, знаходзішся на выбарчым участку, ловіш злачынцу, то далей паўстае пытанне. Ты